Христа Рождество всем людям обвящае. Побожьте в жолобе дитя, покладено на сене. Ён Божий Сын, бо Слово стало телом. Побожьте в жолобе дитя, покладено на сено. Ён Божий Сын, бо Слово стало телом. Ангельский спев понад землей лунае. Христа Рождество всем людям обвящае. Мы щирой верой спаўцуем, як пастухи визнаймо. Поклон Ему, як мудрецы отдаймо. Мы щирой верой спаўцуем, як пастухи визнаймо. Поклон Ему, як мудрецы отдаймо. Ангельский спев понад землей лунае. Христа Рождество всем людям обвящае. Так як Мария всей душой Христа к себе примаймо. Любовь свою и Богу, и людям даймо. Так як Мария всей душой Христа к себе примаймо. Любовь свою и Богу, и людям даймо. Вчора з вечора засвятила зора, засвятила увесь свет, обудила увесь свет, обудила. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Сьогодні Костел успоминає благословленного Юрія Матулевича, біскупа. І за заступництвом патрона сьогоднішнього дня представимо Пану Богу наші просьби, наші інтенції. Особливо подчас святої мши канцелеброваної. Один со святаров молится за Зофью Дубицкую, другую годовину після смерти. Другий святар молится за померлых Александра Антоновича 8-ю годовину по смерти, за померлого Феликса, выпрошиваючи для их ласку пробывание сирот збавленных у небе. А мы перепросим Пана Бога за наши провины, как мы могли с чистым сердцем скласти на святейшую ахвяру.
Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, брати і сестри, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты напоўніў сэрца благаслаўлёнага біскупа Юрыя Матулевіча вялікай любоўю да Хрыста і Касцёла. Праз яго заступніцтва учыні, каб мы па яго прыкладу верна наследавалі Хрыста і великодушна прысвячалі жыццё служэнню Касцёла. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Читання послання до Габреяў. Браты, Христос стаў пасрэднікам новага запавету, каб пра смерць, якая была дзеля адкуплення ад злачынстваў, учыненых у першым запавеце, атрымалі абяцанне тыя, хто пакліканы да вечнай спадчыны. Христос увайшоў не ў святыню, пабудаваную рукамі на ўзор праўдзівых, але само неба, каб цяпер заступіцца за нас перад абліччам Бога і не дзеля таго, каб шматразова прыносіць сябе ў ахвяру, дзеля чаго штогод уваходзіць першасвятар у святыню святых з чужою крывёю, бо яму трэба было б шмат разоў цярпець ад пачатку свету. Цяпер жа ён адзін раз на сканчэнне вякоў з'явіўся дзеля знішчэння граху сваёй ахвяраю. І як людзям прызначана раз памерці, а пасля гэтага суд, так і Христос, раз ахвяраваўшы сябе, каб панесці грахі многіх, другі раз не дзеля граху з'явіўся тым, хто чакае яго дзеля збаўлення. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Спявайте Пану, бо ён учиніў цуди. Спявайте Пану, бо ён учиніў цуди. Спявайте Пану новую песню, бо ён учиніў цуди. Яму дапамагла яго правіца і яго святое плячо. Спявайте Пану, бо ён учиніў цуды. Показаў Пан сваё збаўленне, перад вачыма народаў аб'явіў сваю справядлівасць, успомніў пра сваю вернасць і міласэрнасць да дому Ізраіля. Спявайте Пану, бо ён учиніў цуды. Убачылі ўсе межы зямлі,
избавление Бога нашего. Ускликай Пану вся земля, радуйтесь, спевайте, играйте. Śpiewajcie Panu, bo On uczynił cudy. Grajcie Panu na гуслях и на гарфе, под гучание трубов и рога. Радостно ускрикайте перед Паном и Володаром. Śpiewajcie Panu, bo On uczynił cudy. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Zbawca nasz Jezus Chrystus zniszczył śmierć i oświetlił Ewangelium życia. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Chwała Tobie, Panie. У той час кніжнікі, якія прыйшлі з Єрусаліма, казалі, што ён мае ў сабе Бельзебуба і выганяе дэманаў праз князя дэманаў. А Езус, паклікаўшы іх, казаў ім у прыпавесцях: як можа сатана выганяць сатану? Калі валадарства раздзеліцца ўнутры, не можа выстаяць такое валадарства. І калі дом раздзеліцца ўнутры, не можа выстаяць такі дом. І калі сатана паўстаў супраць сябе і раздзяліўся, не можа выстаяць, але канец яму. Ніхто не можа ўвайсці ў дом асілка і выкрасці ягоныя рэчы, калі спачатку не звяжа асілка, і толькі тады абрабуе дом ягоны. Сапраўды кажу вам, дараваныя будуць сынам чалавечым усе грахі і блюзнерствы, якімі б не блюзнерылі. Але хто будзе блюзнерыць супраць Духа Святога, не будзе мець прабачэння ніколі, але будзе падлягаць вечнаму асуджэнню. Так сказаў, бо гаварылі пра яго, ён мае нячыстага духа. Гэта слова Пана. Tobie, Chryste. Присядьте, калі ласка. Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, Езус абвяшчае добрую навіну. За гэтым незвычайным настаўнікам ходзяць натоўпы людзей. Мы таксама збіраемся ў нашай святыні, як тыя людзі, якія спрагнёныя надзеі, добрага слова, чулага сэрца. Езус быў чулы на патрэбу кожнага чалавека. Ён нахіляўся над кожнай людской бядой, над кожнай людской болю. Чыніў цуды, а найважнейшае, ён даваў надзею. Але дзіўная рэч, як чуем сёння ў Евангеліі, таксама з Єрусаліма выйшлі яшчэ і фарысеі, учоныя ў Святым Пісанні, настаўнікі народу. Яны добра ведалі Святое Пісанне, добра ведалі Божае Слова,
І здавалася б, тыя, якія вучаць народ выбраны праўдзе Божай, тыя, якія павінны былі, наадварот, распазнаць Месію, збаўцу свету, іхныя сэрцы былі замкнёныя. Бачылі цуды, чулі гэтае слова, якое мела моц, але сэрцы іх былі замкнёныя на Божую праўду. Як жа гэта смутна. Хацелася б сказаць, чаму так? Яны абмаўляюць Езуса. Гавораць пра яго паклёпы. Яны асуджаюць навуку. Моцай Бельзебуба, князя злых духаў, выганяе злых духаў, мае ў сабе духа нечыстага. Хацелася, па-людску кажучы, сказаць, хопіць. Трэба бараніцца, трэба бараніць сваёй добрай волі, добрайго імя. Але Езус, як кажа Святое Пісанне, ціхі і пакорны сэрцам. Нават у такой хвіліне Езус спрабуе дакрануцца да сэрца гэтых затвардзелых людзей. Ён у сваёй любові і міласэрнасці прамаўляе да іх у прыпавесцях. Хоча направіць іх сумленне. Хоча змяніць іх адносіны да сябе. Хоча, каб іх сэрцы адчыніліся на Божую праўду. Як чуем сёння у прыпавесці, ён пытаецца растлумачыць, што не можа сатана сам з сабою быць у незгодзе. Ягонае валадарства тады не вытрывае. Ён прабуе, каб яны зразумелі, што ён сапраўдны Месія і несе Божую праўду. І толькі Божай моцай ён чыніць цуды, дае людзям надзею, дае людзям супакой. Ён кажа, усе грахі будуць дараваныя людзям, усе блюзнерствы. Але тое, што адзначае, што іх сэрцы замкнёнае на Божую праўду, на Божую любоў, міласэрнасць, толькі гэта такі грэх, які не будзе дараваны. Это грэх супраць Духа Святога. Не таму, што Бог не можа прабачыць, не. Але толькі таму, што гэта выбар чалавека. Ён свядома адкідвае Божую ласку, Божую любоў. Чалавек свядома замыкае сваё сэрца перад Богам праз сваю упартасць, праз сваю гардыню. Сёння Езус Христос звяртаецца да кожнага з нас, каб мы таксама памяталі, што ў кожным з нас ёсць частка Бога. Мы створаны на вобраз і падабенства Бога. І Пан Бог ад пачатку стварыў нас у дабрыні і любові. І гэтая Божая дабрыня ёсць у кожным з нас. Праз нашу зайздрасць, праз нашыя паклёпы, абгаворы, ашчэрства, праз нашыя плёткі мы забіваем у другім чалавеку гэтую годнасць дзіцяці Божага. І праз гэта самае мы замыкаем нашыя сэрцы на Божую ласку. Гэта грахі супраць Духа Святога. Усе блюзнерствы будуць дараваныя, але грахі супраць Духа Святога не будуць дараваныя. Просім жа нашага збаўцу Езуса Хрыста, калі за хвіліну ахвяруе самога сябе дзеля мяне, дзеля майго збаўлення, з любові да мяне,
каб мы ніколі не замыкаліся на гэтую Божую міласэрнасць, каб мы не замыкалі свае сэрца праз сваю упартасць, праз сваю гардыню, каб мы стараліся бачыць у другім чалавеку Божую частичку, а мы, поўныя надзеі, адчынялі нашы сэрцы на патрэбу другого чалавека праз нашу міласэрнасць, праз нашу дабрыню, праз нашае прабачэнне. Будьце міласэрнымі, як Айцец ваш міласэрны. Амен. Умацаваныя Святым Духам, узнясём да Бога Айца праз пасрэдніцтва Яго Сына супольныя малітвы і просьбы. Молімся за ўвесь люд Божий, каб сярод клопатаў і турботаў сваёй зямной пілігрымкі няспынна адчуваў Христовую радасць і спакой. Цябе просім. Молімся за святароў, каб усе свае абавязкі выконвалі з пачуццём жывой лучнасці з Езусам Христом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей самотных і расчараваных, каб паверылі ў дабрыню і любоў блізкіх ім людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за пакрыўджаных людзей, каб іхнія сэрцы не апанавала нянавісць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх блізкіх нашаму сэрцу памерлых, асабліва за Зоф'ю Дубіцкую другую гадавіну смерці, за Александра Антановича 8-ю гадавіну смерці, за Фелікса, каб, дзякуючы нашай супольнай малітве ахвяры Езуса Христа, яны з радасцю ўвайшлі ў брамы неба. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы былі адважнымі сведкамі Евангелля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Міласэрны Божа, Ты ні ў чым не адмаўляеш тым, хто ўсю сваю надзею ускладае на Цябе. Учыні, каб наша надзея прынесла шчодры плён праз Хрыста Пана нашага. Амен. Бог прыняў людское тело, весяліцца, кажа смела, для Яго мы заспявайма і на лірах заіграйма. Хвала, хвала, грамадою заспявайма і ад Богу хвалу дайма, всемогутному дитяти і Марії Його маті. Хвала, хвала, всемогутному дитяти і Марії Його маті. Хвала, хвала. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Добрий Боже, глянь ласкаво на ахвяровані дари, які ми складаємо на Твоїм алтари, отдаючи пашану благословленому Юрію Матулевичу. Нехай евхаристична ахвяра дасть нам Твое пробачення, а імені Твоєму принесе большую славу, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серці узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага.
Мы з радасцю аддаём пашану благаслаўлёнаму Юрыю Матулевічу, якога Ты даў як адданага пастара для Твайго народа. Прыкладам яго пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, яго словамі нас павучаеш, а праз яго заступніцтва атуляеш нас Тваёй апекай. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, який дел имя Божие, Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój, рассеянный по всем świecie. Udoskonal Jego u любові razem z papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Władimиром i усім duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які поснули у надії на воскрешення. І про усіх тих, хто у Твоїй ласce дійшов з цього світу. І дозволь їм убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над нами усіми, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, ze świętymi apostolami, усіми świętymi, які sprzed wieku podobali się Tobie, kab z nimi i my chwalili i prosławiali Ciebie przez Chrysta, Pana naszego Jezusa Chrysta. Праз Христа, з Христом і у Христі, Табе, Боже Ойче Усемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе віки вічні. Ми отримали Духа Святого, який учинив нас дітьми Божими,
тому осмеливаемся спевать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, де ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця Збаўцы нашага, Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владарыш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Пане, я не вартый, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, и будь оздоровлена душа моя. Божая тайна, тихая стайня, выгляд яєць удоний, хлопчик маленький у бідній стаєнці, Богу самому рони. Над им анёлы и гурт веселый, и хваласы, як сонца. Белые шаты зяють искрятся под золотой веселкой. Что за здарение от захопления, навод и небо светлее. Мудрость и мудрость, светлость и светлость у человечем теле. Бедные люди, голод их студить, бегли на Пана глянуть, мають натхнення вірить збавленню, миру и любови прагнуть. Молимся.
Łaskawy Ojcze, umocowany Najświętейшим сакраментом, покорно Ciebie просим, ученикам мы по прикладу благословленного Юрия Матулевича вызнавали тое, что он верил, и выконывали тое, чему он вучил, як бискуп, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай вас благословит Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в спокое Христуса. Дякуем Пану Богу. Ангел Паїський звістував Панні Марії, і почен вас Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.